Вобраз Беларусі як партызанскай рэспублікі шырока распаўсюдзіўся ў другой палове 20-га стагоддзя. Але насамрэч традыцыя масавага народнага супраціву акупантам існуе ў нашай гісторыі ўжо даўно і налічвае прынамсі больш за 4 стагоддзі. Правда, штурхнуць наш народ на такі супраціў могуць толькі надзвычайныя падзеі. Трэба згадаць, што традыцыя партызанскага змагання з захопнікамі была закладзена яшчэ ў часы інфлянскай вайны з войскамі Івана Жахлівага. У часы крывавага патопу Беларусь сапраўды ператварылася вельмі хутка ў партызанскі край. Яшчэ на пачатку вайны Рэчы Паспалітай з Маскоўшчынай царскія стральцы і запарожскія казакі далі зразумець – літасці не будзе нікому. Здзекі і рабаўніцтва, забойствы і спусташэнні, масавы вывад людзей у няволю амаль увесь наш край стагнаў пад гвалтам царскіх ваяроў. Праваслаўны патрыярх Антыохіі арабскага паходжання Макарый III, праязджаючы ў гэты час праз нашае гаспадарства, адзначаў жахлівыя ўчынкі царскіх стральцоў. Чалавек, што бачыў жорсткасць на блізкім усходзе, не мог паверыць у тыя нялюдскія здзекі, што бачыў на сваім шляху. Нават сам епіскап Полацкі і Віцебскі Каліст, шчыры прыхільнік маскоўскага цара, неўзабаве не вытрымаў. Навошта столькі крыўды, пакутаў і забойства ў гарадах і вёсках, у лясах і на полі? За што ў кожным месцы чуецца плач і льюцца слёзы? Звяртаўся епіскап да царскага ваяводы Івана Хаванскага. Усё гэта магло выклікаць толькі адно жаданне – помсты. Было зразумела, на рэгулярнае войска спадзявацца не выпадала, а значыць, браніць сябе давядзецца самастойна. Даведзеныя да адчаю сяляне і мяшчане браліся за зброю. Першыя аддзелы сялянскай самаабароны ўтвараюцца ўжо летам 1654 года. Некаторыя лясныя атрады надлічвалі да некалькіх сотняў чалавек, а асобныя нават і некалькі тысяч. Дрэнна ўзброеныя, але за кошт колькаснай перавагі яны маглі атакаваць невялікія атрады стральцоў, што актыўна і рабілі. Царскія ваяводы называлі іх шышы, гэта значыць разбойнікі, але насамрэч яны былі першымі ў нашай гісторыі партызанамі. Пісаў расійскі даследчык Мальцаў, што ваяводы царскія называлі гэтых партызанаў бандзітамі-шышамі. Якія ж яны бандзіты, калі мелі атрады па тысячы чалавек з прысланымі гетманам афіцэрамі і з харугвамі, са сцягамі? Партызанскі атрад са сцягам і з рэгулярнымі афіцэрамі – гэта ўжо не бандзіты, гэта арганізаваны супраціў. І вось адтуль паходзіць гэта назва шышы. Это якраз царскія ваяводы пісалі ў сваіх данесеннях цару, што шышы нападаюць. Іх зброяй былі косы, вілы ды бердышы, радзей стрэльбы. Большасць лясных змагароў складалі жыхары навакольных вёсак, радзей шляхцічы. Кіраўнікамі такіх партызанскіх злучэнняў былі альбо найбольш здольныя сяляне, альбо адмыслова прысланыя вялікім гетманам прафесійныя вайскоўцы. Спачатку лясныя атрады дзейнічалі толькі на Смаленшчыне да ў ваколіцах Магілёва і Віцебска, пазней у полацкім ваяводстве і на Мсціслаўшчыне. Але на трэці год вайны супраціў захопнікам стаў сапраўды ўсёнародным. Партызанскі рух актывізуецца не толькі на ўсходзе і поўдні, а фактычна на ўсіх землях Вялікага княства Літоўскага. Партызаны атакуюць рэгулярныя царскія войскі, а таксама маёнткі тых шляхцічаў, што прысягнулі на вернасць цару. Здаралася, баючыся помсты ўласнага народа, многія з прысяжных Маскве шляхцічаў пераходзілі назад на бок Рэчы Паспалітай.
1654 годзе, калі царскі воевода Трубецкой узяў у аблогу Амстислав, 15-тысячнае царскае войска было адважна атакаванае ўсяго толькі 3-тысячным селянскім партызанскім аддзелам Калеснікаўскай воласці. У зімку 1654-55 гадоў, калі нас гетман Януш Радзівіл вёў контрнаступ на расейцаў, партызаны уладковывалі засады на дарогах, грамілі варожыя гарнізоны, захапілі ў палон нават некалькі расейскіх ваяводаў. У тым ліку, каб супрацьстаяць народным мсціўцам, у 1658 годзе маскоўскі цар накіроўвае на нашыя землі новае войска. Спецыяльныя карныя аддзелы цалкам выпальваюць вёскі ў партызанскіх зонах. А злоўленых змагароў вешаюць альбо адразаюць нос і вушы і адпускаюць на застрашэнне іншым. Але народны рух супраціву не перапыняецца. Яго сапраўды можна было назваць народным. Жаданне адпомсціць акупантам аб'яднала грамадства, сялянаў, мяшчанаў і шляхту. Так, нават прадстаўнікі апошніх пайшлі ў лес. Нельга не прызнаць у тым, што ўрэшце акупантаў атрымалася выгнаць з нашай зямлі, вялікая заслуга належыць якраз партызанам. Усім тым, хто ішоў у лес і са зброяй у руках змагаўся з ворагам. Трэба сказаць, што менавіта дзеянні нашых народных змагароў спрыялі пераходу ініцыятывы ў той вайне да войскаў Вялікага княства. І гэта вайна набыла сапраўды ўсенародны характар. Гэта не ў другую святую вайну. Вайна партызанская набыла ўсенародны характар, яна не набыла ўсенародны характар. Гэта асобная размова. А тады яна набыла ўсенародны характар, таму што іншага выйсця не было. Не заб'еш марадзёра маскаля, памрэш з голаду і ты, і твае дзеці. І можам гаварыць, што беларуская партызанская традыцыя, Беларусь як партызанскі край, нарадзілася ў 17 стагоддзі ў часы расейскай акупацыі. Калі на пачатку вайны многія праваслаўныя месцічы віталі царскія войскі, дык неўзабаве амаль не засталося тых, хто б не хацеў пазбавіцца ад ярма царскай тыраніі. Як трапна заўважыў імператарскі дыпламат Аўгусцін Маерберг, народ вялікалітоўскі выганяў маскоўцаў са сваіх земляў з такой жа ненавісцю, з якім даверам калісьці іх прымаў.